Вітаю слухачоў Еўрарадыё, студыі Зміцер Лукашук. І адразу хочу нагадаць, што нас можна не толькі слухаць, але і глядзець праз сацыяльныя сеткі Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Мой сённяшні госць Зміцер Дашкевіч. Гаворым пра беларускамоўны нацыянальны універсітэт. Зміцер, выбачаюся. Зміцер, а ён нам трэба? Прывітанне. Ён нам трэба і не адзін. А навошта? Вот хапаеш універсітэтаў, інстытутаў, іншых вышэйшых навучальных устаноў? Хапае, на вялікі жаль, я лічу, што для людзей, якія жадаюць вучыцца на беларускай мове, ствараюцца такія антыўмовы для таго, каб чалавек ці гвалтам дамагаўся гэтага права, ці проста лічыў за лепшае не ўвязвацца ў гэтую барацьбу, а вучыцца так, як даюць магчымасць. А даюць магчымасць толькі на расейскай мове. Мы ведаем, што 99 з нечым там адсоткаў студэнтаў Беларусі вучацца на расейскай мове. Гэта просто немагчыма нават паверыць, што такое можа быць, такія лічбы праз 100 год пасля абвяшчэння незалежнасці Беларусі. Адразу ідзе пытанне, таксама пытаюцца, а навошта ён патрэбны, хто-небудзь гатовы плаціць за навучанне на мове? Я думаю, многія людзі падтрымалі бы гэта, па-першае. А па-другое, ввогуле, што за пастаноўка пытання плаціць? Мы плацім падаткі. Мы плацім гэтай дзяржаве на ўтрыманне гэтых дармаедаў, арміі, 500 000 чыноўнікаў. Мы ім плацім. Ідыётам Міністэрстве культуры, якія на беларускамоўныя звароты адказваюць па-расейску, мы ім плацім грошы. Такім чынам атрымліваецца, што вы за тое, каб дзяржава альбо адкрыла новы універсітэт, дзе будзе выкладанне па-беларуску, альбо існуючы перавяло на выкладанне на мове. Я хочу сказаць, ввогуле галоўная ідэя гэтага мерапрыемства, як мне ўяўляецца, прыцягнуць увагу грамадскасці, сродкаў масавай інфармацыі людзей да гэтых жахлівых лічбаў. А за беларускамоўны універсітэт ці каледж ці лепшыя ўмовы беларускай мовы збіраюцца подпісы, это ўжо другасная справа. Цяпер мы вырашылі, што такая ідэя актуальная, па сродкам яе. Калі ўжо закранулі, то, калі ласка, больш падрабязна пра гэтую ідэю. Што ў планах, што зрабіць? Ідэя палягае ў тым, каб 21 числа у міжнародны дзень роднай мовы выйсці ў Менску, в іншых гарадах, дзе хто збярэцца з думкамі, сіламі, стаць і збіраць подпісы, распавядаць людзям пра ідэю, пра стан мовы і пад зваротам пэўным, мы падумаем, куды яго накіроўваць, збіраць подпісы. Пра стан мовы зразумела. Ўсё ж такі больш падрабязна пра ідэю. У чым ідэя? Ідэя збіраць подпісы, стаяць в горадзе, на вуліцах. Добра, я чаму удакладняўся. Зараз у нас ёсць запіс. Алена Анісім адказала на тыя ж пытанні і пра вашу ініцыятыву. Калі ласка, паслухаем. А навошта Беларусі і беларусам такі універсітэт? У Беларусі на сённяшні дзень няма магчымасці атрымаць вышэйшую адукацыю на беларускай мове. Як пад вялікім пытаннем знаходзіцца ўвогуле адукацыя з беларускай мовай навучання. Таму гэта непасрэдная задача ТБМ прабіць гэтую сцяну, якая, як мы бачым, вядзе да таго, што грамадзяне ў нас, наша маладое пакаленне выхоўваецца, скажам так, не у зусім патрыятычным духу. І гэта ставіць пад пагрозу незалежнасць краіны. Таму наяўнасць адукацыі на беларускай дзяржаўнай мове гэта ёсць адна з гарантый таго, што у нашай краіне будзе выхоўвацца пакаленне у патрыятычным духу. Гэтым самым будзе закладацца падмурак для умацавання дзяржаўнасці краіны і незалежнасці краіны. Яшчэ летась вы агучылі гэтую ідэю. З таго часу ці ёсць нейкія зрухі станоўчыя ў гэтым накірунку? Мы не ставім зараз задачу, каб дзяржава зрабіла універсітэт дзяржаўны. Мы ставім задачу згуртаваць грамадства і заснаваць прыватную установу адукацыі універсітэт беларускай мовы навучання. Гэта першае, што. Другое.
Увесь час мы працуем, і у нас фактычна усё падрыхтавана для рэгістрацыі такой установы адукацыі. Іншая справа, што нам ужо неаднаразова адмаўлялі ва ўзгадненні назвы. І на наступным тыдні я спадзяюся, што гэтае пытанне ўсё ж такі будзе станоўча вырашана. Як толькі гэта пытанне будзе вырашана, мы адразу абвесцім пра гэта публічна. Такі збор подпісаў, які Зміцер Дашкевіч прызначыў на 21 лютага, дзень прыняцця першай устаноўчай граматы БНР, гэты збор подпісаў будзе на карысць вашай ідэі і задуме стварэння нацыянальнага беларускамоўнага універсітэта, ці можа наадварот папсуе нейкія планы? Я не размаўляла з Дашкевічам, ён да нас не звяртаўся і нічога пра гэта не казаў. Таму ідэю ягоную, мэту ягоную я не ведаю. Я не думаю, што гэта можа пашкодзіць, таму што гэта, узрушыць, напэўна, пэўны пласт, напэўна, надасць піару самому Зміцеру, але з намі ён гэтых сваіх дзеянняў не ўзгадняў. Таму я не ведаю, якая яго мэта. Чаго ён хоча дасягнуць? Я ведаю, чаго хочам дасягнуць мы, я ведаю, як мы гэта робім, я ведаю, з чым мы сутыкаемся і як мы рухаемся далей. Што і як робіць Зміцер Дашкевіч, на дадзены момант я не ведаю. Дзякуй вялікі. Ну вось, Зміцер, па-першае, ўсё ж такі спадарня Анісім і ТБМ выступаюць за тое, каб это быў прыватны універсітэт, дзе, адпаведна, трэба будзе за навучанне плаціць грошы. Вы ўсё ж такі за тое, каб дзяржава паклапацілася пра гэта? Да я лічу, увогуле неважна, прыватны, непрыватны. Вельмі добра, каб дзяржава стварыла ўмовы для таго, каб людзі маглі, у нас праблема, дзе знайсці садочак беларускамоўны. Мы хацелі б і самі стварыць яго, паспрыяць нейкім людзям, якія больш в гэтым разумеюць, маюць большы досвед, каб былі юрыдычныя ўмовы для стварэння садочкаў, школ, універсітэтаў прыватных, канешне, гэта было б на карысць. І, канешне, гэта здымала б многія праблемы. Но я яшчэ раз кажу, на маю думку, галоўная ідэя гэта звяртаць увагу на гэтую праблему. І, хто ведае, мы жывем таксама па пэўных законах фізікі. Энергія нікуды не знікае безмэтна. Яна робіць сваю працу, вада камень точыць. Лічбы пра 0,3, 0,4 адсоткі ад 1% студэнтаў, якія вучацца па-беларуску, жахлівыя. Чым больш людзей будуць пра гэта ведаць, тым больш будзе ў грамадстве згоды пра тое, што беларускую мову трэба падтрымоўваць. І я мяркую, што ось гэтыя лічбы, яны як нішто іншае даказваюць, што ў Беларусі пад прыкрыццём закона аб дзвюхмоўі адбываецца фактычны этнацыд беларускай нацыі. Прыкрываючыся раўнапраўем моваў, дзяржава, чынавенства нішчыць беларускую мову. Згоды ў грамадстве наконт беларускай мовы будзе больш, кажаш ты, тым больш але мы ведаем, што памятаеш вот эту гісторыю, надрукаваны ліст настаўніцы беларускай мовы ў савецкай Беларусі, якая выступае супраць такога універсітэта. Можа, наадварот, гэта ідэя, я не ведаю, пасварыць, не пасварыць, но нейкі раскол у грамадства дадаць. Я чытаў урыўкі з інтэрв'ю гэтай настаўніцы, якая там і камуністка, і каталічка шчырая, і гэтак далей. І мяркую, што няма сэнсу абмяркоўваць выказванні хворых людзей. Усё ж такі, ваша задума, ваша ідэя і тое, што вы плануеце рабіць, яно як бы ідзе паралельна, сумесна з тым, што робіць Анісім і ТБМ, ці кожны ідзе сваім шляхам? Яно не супярэчыць адзін аднаму, я мяркую. У Анісім ёсць свае рычагі ўплыву. Дзякуй Богу, што она выкарыстоўвае тое прызначэнне, якое мела месца пару гадоў таму. Добра, калі чалавек чагосьці даможацца. Гэта будзе карысна для беларускай справы. Мы, наколькі нам дазваляюць сілы, занятасць працоўная, таксама нешта спрабуем рабіць, не прэтэндуючы на месіянскасць. Чым больш будзе звернута ўвагу на стан беларускай мовы, у гэтыя дні, дзень міжнароднай новы, дні святкавання, рыхтавання да стагоддзя БНР, тым лепш для ўсіх.
То есть вы лічыце, што падчас збору подпісаў у вас атрымаецца там пагаварыць з людзьмі, пакамунікаваць, як кажуць, і пераўпэўніць, даказаць, што нам трэба навучанне на роднай мове. Ну, мы маем такі досвед збору подпісаў за сцяг бело-чырвона-белы, за беларускую мову мы збіралі в годзе 10-м, просто там трошку некарэктныя паставілі мэты перад сабой. Вось, ну, і такі досвед ёсць, і, канешне, я сведчу, што ён, ну, уплывае, на нейкую колькасць людзей уплывае. Натуральна, не на ўсіх, ёсць некаторыя там ходзяць побач, там пракляцці выкрыкваюць. На такіх людзей уже, напэўна, нічога не паўплывае. Збіраліся подпісы за сцяг, было сабрана вельмі шмат. Чакалася паглядзіць улада на тое, колькі людзей за сцяг, і, можа быць, ну, калі не дзяржаўным, то дазволіць яго, але выніку ніякага, як я разумею, ці ўсё ж такі ёсць? Да, мы ад пачатку не спадзяваліся, не мелі ілюзій пра нейкі дзяржаўны вынік. І ввогуле так разважыць, я лічу, шкодна, каб бандыцкая ўлада хадзіла бы пад бело-чырвона-белым сцягам. Няхай бандыцкі рэжым ходзіць пад сваім сцягам, это лагічна і гэта праўдзіва. Але тая кампанія засведчыла, што ідэя бело-чырвона-белага сцяга, абмеркавання выйшла на агульнанацыянальны ўзровень. Давыдзька там сядзеў у студыі, распавядаў, як подпісы збіраюць, як бы ён сам паставіў подпіс, але чаму не пасадзілі этих бандзітаў, которые там, да? Вось, і гэта абмяркоўвалася на дзяржаўным узроўні, і гэта добра. У сітуацыі, калі вырасла цэлае пакаленне, ў прынцыпе, я з такім раней не сутыкалася, але зараз усё часцей. Моладзь там па 18-20 гадоў у прынцыпе не разумее, калі ты ім кажаш, што такое бело-чырвона-белы сцяг. І, мажліва, многія не разумеюць, калі ты ім кажаш, што такое беларуская мова. І чым больш пра гэта гаворыцца на такіх сціснутых умовах, як мы маем, тым лепш. Дарэчы, ты бачыш небяспеку для нацыянальнай небяспекі для дзяржавы, для краіны, у тое, што такое абмежаванае выкарыстанне беларускай мовы, і ўвогуле бачыш небяспеку з боку, ну не знаю, рускага свету, як кажуць? Ну, конечно, такая небяспека ёсць. Я думаю, нават сам Лукашенко я адчуваю. Бо для нас было дзіўна, як для мяне асабіста некаторыя знаёмыя былі там да крымскіх падзеяў, якія, здавалася, цалкам твае людзі па поглядах. Я не звяртал увагу на тое, на якіх мовах мы размаўляем, да? Але пасля Крыма быццам бы такія апазіцыянеры, некаторыя з маіх знаёмых там па працы, людзей, можа, староніх ад палітыкі, яны рэзка сталі пуціністамі. Я да чаго спытаўся. Толькі што стала вядома, што гэтым публіцыстам Рэгнума прысудзілі 5 гадоў з адтэрміноўкай на 3 гады і адразу вызвалілі з залы суда. Тваё стаўленне да гэтага? Ну, стаўленне тут дваякае, конечно, таму што я разумею, што рэжым іх пасадзіў з прычынаў асабістай помсты, але зноўку тут адбылася такая цікавая рэч, калі асабістыя інтарэсы Лукашэнкі в нейкіх момантах супадаюць з нацыянальнымі інтарэсамі Беларусі. У нацыянальных інтарэсах Беларусі бараніць сябе, бараніць сваю незалежнасць і бараніць культуру сваю і гэтак далей. Камусьці гэтыя пісакі, у мяне язык там не павернецца назваць іх журналістамі, это прапагандысты, якія в расійскай амбасадзе атрымоўваюць рускія грошы за тое, што яны пішуць. Гэтыя прапагандысты, на іхніх руках тысячы забітых падчас этой інтэрвенцыі ва ўкраіну Расіі, на іхніх руках. І таму в інтарэсах і украінскай і беларускай дзяржавы іх спыняць. Дзякуй вялікі, перарвемся на невялічкую паузу. У студыі Зміцер Дашкевіч, лідар Маладога фронту. Мы гаворым пра адукацыю на беларускай мове, дакладней адсутнасць такой адукацыі. У студыі Зміцер Лукашук. Слухайце Еўрарадыё. Раскажи пра сябе, што ты можаш мне дазволіць, што ты можаш мне дазволіць. Усё бліжэй і бліжэй, гэта не пераадолець, гэта не пераадолець. Мы адной крыві, цемра гэта
Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Рэгнумаўцаў вызвалілі проста ў зале суда. У мінскім гарадскім судзе быў вынесены прысуд публіцыстам Алімкіну, Паўлаўцу і Шыптэнку. Аўтарам публікацый на прарасійскіх сайтах суд прызнаў іх вінаватымі ў распальванні варожасці, учыненай групай асоб. Яны атрымалі 5 гадоў пазбаўлення волі з адтэрміноўкай на 3 гады. Усіх іх трох вызвалілі ў зале суда пад падпіскай аб нявыездзе. Падтрымаць на абвяшчэнне прысуду прыйшлі паўсотні чалавек. Нагадаю, што Паўлавец, Алімкін і Шыптэнка былі затрыманы ў снежні 2016-го за антыбеларускія публікацыі на расійскіх чарнасуценных сайтах. У Літве паставілі помнік Сталіну, але з рылцам, як у свінні. Уладальнікі літоўскай закусачнай амерыканскай кухні Киюлі Рюке паставілі помнік Сталіну перад сваім грыль-барам, аформіліўшы яго ў стылістыцы рамана Джорджа Оруэла «Жывёльны двор» і 1984. Калектыў бургернай праславіла графіці «Пацалунчык Пуціна і Трампа» у Вільні каля вакзала. Цяпер яшчэ з'явіўся і такі артэфакт. Александр Лукашенко чакае ад айчынных навукоўцаў адкрыццяў на мяжы немагчымага. Сёння кіраўнік дзяржавы ўручыў навуковым навукова-педагагічным работнікам дыпломы акадэміка, члена-карэспандэнта Нацыянальнай акадэміі навук, доктара навук і атэстаты прафесара. У сваёй прамове Лукашенко падкрэслівае, што вынікі працы навукоўцаў павінны выкарыстоўвацца на практыцы, але і ўваходзіць у гісторыю не толькі беларускай, але і сусветнай навукі. Пра ўсё гэта піша Белта. Светлана Адзінец, служба інфармацыі і Еўрарадыё. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю слухачоў Еўрарадыё, студыі Зміцер Лукашук і мой госць сённяшні Зміцер Дашкевіч. Гаворым пра адукацыю на беларускай мове. Але вернемся крыху да прысуду публіцыстам Рэгнума. Зміцер, а калі б гэта быў прысуд... Да, нагадаю, што 5 гадоў з адтэрміноўкай на 3 гады вызвалілі іх з залы суда. А калі б прысудзілі рэальныя тэрміны, гэта было б, правільна? Пра тэрміны нейкія тут цяжка казаць. Яны і так тут трохі адсидзелі, я думаю, гэта было мэтай таксама пэўнай людзей патрымаць, а потым быццам бы вызваліць. Хаця пэўны уже тэрмін адседжаны, колькі там больш года яны прасидзелі. Цяжка каментаваць пра то, якія павінны быць за гэта тэрміны, але ў любым выпадку, у любым разе відавочна. За гэта павінна быць крымінальная адказнасць. За распальванне варажнечы і прапаганду вайны. Калі не тэрмінамі і прысудамі, то як нам змагацца з прапагандай гэтых рускамірцаў? Тут цяжка сказаць, пра каго мы гаворым. Нам, пра дзяржаву ці пра нас з табой. Увогуле людзям, якія неабыякава стан і мовы. Мы маем все самы галоўны сродак. Гэта мова. Нам не трэба ісці на барыкады, нам не трэба браць зброю ў рукі, нам рэшце-рэшты не трэба было б іх арыштоўваць і сажаць у турму. Каб 60% людзей, якія там ці колькі па апошнім перапісе, якія вызнаюць беларускую мову роднай, то бок маюць да нейкае паважлівае стаўленне, каб гэтыя 60% пайшлі размаўлялі ў краме, там недзе в жэсах і гэтак далей па-беларуску. Не трэба было б нічога рабіць з гэтымі прапагандыстамі, каб там, напрыклад, 30% людзей, якія па пытаннях НІСЭПі выступалі за адзіную дзяржаўнасць беларускай мовы, кожны трэці выйшаў і цяпер размаўляў па-беларуску. І гэтыя прапагандысты і рэгнумаўцы, яны б не так бы сябе пачувалі, каб кожны трэці казаў «дзякуй, калі ласка». На жаль, сітуацыя такая, якая яна ёсць. Таму мы маем вось такі сродак з табой. Які мае дзяржава, это справы гэтай дзяржавы. Не, просто цікава, вядома, гэта выказванне пра тое, што лепшая абарона дзяржаўнай мяжы – гэта мова нацыянальная. Я думаю, што і ўлады, па ідэі, павінны гэта разумець. А ўлады ж і той же самы Лукашенко вельмі моцна выступае за суверэнітэт, незалежнасць, каб там нікуды нішто, каб захаваць сваю ўладу і гэтак далей. Няўжо яны тады не разумеюць, што трэба
не просто падтрымліваць, а развіццё беларускай мовы. Я мяркую, в апошні час такое разуменне ёсць у Лукашенка і ягоных памагатых, неяк няўклюдна, але яны спрабуюць разгарнуць эту машыну, якая 20 гадоў працавала на еднасць з Расіяй. Але Лукашенка тут такой складанай сітуацыі, я мяркую, як тая малпа, якая не ведае, куды ёй мятнуцца, ці то она разумная, ці то она прыгожая. З аднаго боку відавочна, што і мова, і пагоні, і белы-чырвоны-белы сцяг гэта ёсць тымі атрыбутамі, якія дапамагалі памацаваць незалежнасць, ідэнтычнасць, адпаведна і ўладу таго, хто цяпер уладарыць. І таму пэўныя зрухі мы назіраем, але з іншага боку гэта ж і небяспека. З іншага боку Лукашенка разумее, што людзі, якія будуць выхоўвацца на ідэях БНР, бело-чырвона-белага сцяга і мовы, гэта тыя людзі, якія не падтрымаюць яго в бліжэйшай перспектыве. І таму яны, як тая малпа, разрываюцца і не ведаюць, куды ім кінуцца. І ўрэшце рэшт, я мяркую, яны разарвуцца такі. Вядома даўно ўжо, што за час кіравання Александра Лукашэнкі колькасць беларускамоўных школ скарацілася роўна ўдвая. Дзе спадзяванне, дзе ўпэўненасць, што зараз яны прыслухаюцца, і не тое, што школы адкрыюць, а цэлы універсітэт беларускамоўны. Няма ніякага спадзявання і ніякай упэўненасці. Але мы павінны рабіць тое, што мы можам рабіць. Самае галоўнае, каб людзі падтрымалі, але ці і людзей паслухаюць? Я думаю, гэты рэжым не паслухае нікога і будзе кіравацца толькі тым, што выгадна рэжыму, персанальна Лукашэнку. Кажу яшчэ раз, в нейкіх выпадках бывае супадаюць інтарэсы рэжыма з нацыянальнымі інтарэсамі Беларусі. Просто вядома, што нават Аніся мне адзін раз сказала, што колькі разоў узнімала ў тым жа самым міністэрстве адукацыі пытанне адкрыцця новых беларускамоўных школ і класаў і натыкаецца на канкрэтную сур'ёзную сценку. Атрымліваецца, што, я не ведаю, ўсё-такі па-ранейшаму ёсць супрацьдзеянне гэтаму пытанню, але ўсё ж ад каго яно? Ці зверху даецца ўказанне, ці свае нейкія такія, такі дубовыя ўпэўненыя ў тым, што толькі руская культура дасць нам нешта дасць, а беларуская не. Рэжым 20 год адбудоўваў гэтыя структуры расійскага свету. 20 гадоў, той час, калі збівалі патрыётаў, саджалі ў турмы. Это ж нярэдкія выпадкі, калі за беларускую мову АМАП арыштоўвала цябе, як апазіцыянера в аўтазак цягнул. А всім гэтым чарнасоценцам, казакам давалі зялёную дарогу. Яны 20 гадоў адбудоўвалі сябе. І ў сітуацыі, калі сталініст Карпенка, міністр адукацыі, што нам чакаць? Што нам чакаць? Канешне, там будуць перашкаджаць, канешне, будуць людзі, якія всяляк будуць глушыць эту справу. Што тут казаць Анісім, я не ведаю, што параіць. Упадзіце на галадоўку, калі вы там сябе лічыце. Ляжце, здохніце в этом парламенце. Здохніце в этом гробаным парламенце за беларускую мову. Няхай ведаюць людзі і бачу, што лёг чалавек нейкі здох за беларускую мову. Не, мы будзем хадзіць пісулькі в нейкія кабінеты падаваць. Зноўку, добра, што ёсць такі чалавек, які прыкладае нейкія высілкі, дай Бог, каб Анісім атрымалася зарэгістраваць гэты універсітэт, але все мы, хто можа, павінны рабіць, што ад нас залежыць для таго, каб беларуская мова займала сваё пачэснае месца, свой пачэсны пасад. Абарона курапатаў стала перамогай абаронцаў. Але там сапраўды было такое, калі як ты кажаш, конечно, не то, што лёг і здох за курапаты, але і прыкоўвалі сябе да тэхнікі, і галадалі, і валяліся ў каляюжынах, як ты казаў. У дадзеным выпадку, што можна зрабіць такога, акрамя збору подпісаў, такога, чым прыцягнуць увагу? І ці варта это рабіць такое нешта? Курапатах, канешне, многія патрыёты, якія выходзілі, яны выходзілі з разуменнем, ведаеш, калі ты стаіш пад мазам, пад тэхнікай нейкай, ты не ведаеш, што адбудзецца, які дадуць загад. Людзі, мы ведаем, саюз развальваўся, выходзілі пад тэхніку, і многія загінулі. І
перамога, якая адбылася ў курапатах, ну я не лічу ўсё ж такі, што гэта там вот наша перамога, это Божы цуд, які там адбыўся, дзякуючы, конечно, гераічнасці многіх людзей, самаахвярнасці. Вот датычна этой сітуацыі яшчэ раз падкрэслю. Тут няма універсальнага адказу, што мы можам рабіць, таму што кожны чалавек мае свае таленты ад Бога, і кожны в той сітуацыі, в якой знаходзіцца, ну нейкія мае свае рэчагі, свае мажлівасці. У патрыётаў, якія працуюць в акадэміі навук, там в інстытуце гісторыі ёсць свае рэчагі, яны недзе абвяшчаюць ва аўдыторыях, яны пішуць падручнікі. У Анісіму палацы ёсць свае рэчагі. У нас, ну, як мінімум свой ёсць, размаўляць на беларускай мове, да? Я магу недзе там, мажліва, думаючы, што мяне там, ну, спланаваўшы свой арышт, магу выйсці, стаць збіраць подпісы. Нехта не можа гэтага зрабіць. Мы не можам казаць чалавеку, ты выходзь і станавіся. Я магу гэта зрабіць. Хто можа, таксама выйдзе. Але яшчэ раз, як мінімум все мы сёння можам выйсці і без ніякіх ахвяраў, без дубінак, без арыштаў размаўляць па-беларуску. Давайте гэта рабіць. Вернемся до 21 лютага. Все ж таки распланавана, колькі людзей, дзе будзе стаяць, колькі па часе будуць стаяць. Ці вот гэта твоя прыватная ініцыятыва, вот я, Зміцер Дашкевіч, выйду, буду стаяць там-то, можете да мяне падыходзіць, а больш нідзе нікога не знойдзеце. Ну, гэта збольшага мая ініцыятыва і некаторых актывістаў маладога фронту. І ну, я заклікал, каб людзі, якія жадаюць далучыцца, пісалі прыватна, ці там в сацыяльных сетках, і ўжо ёсць людзі, якія пішуць. І я думаю, бліжэй да даты будзе вядома, мы агучым, у колькіх месцах будзе весціся збор. Але я сыходзіў з таго, калі нават вот подпісы за сцяг збіраў, я сыходзіў з таго, што я выйду адзін стану буду збіраць. Ну, далучылася вот людзі, было вот нейкае ўзрушэнне такое. Будзем бачыць, няма нейкай такіх задач звыш, без ніякіх там ідэй месіянства, просто выходзім і робім тое, што можам рабіць. Тады вельмі шмат здзіўляліся, што выйшлі хлопцы, дзяўчаты пад чырвона-белым сцягам, збіралі подпісы за сцяг, і ніхто іх не чапаў, міліцыя не чапала, сцягі не рвала, не адбірала. Зараз у нас, конечно, лібералізацыя, але чаго можна чакаць? Да можна чакаць все, што заўгодна. І як заўсёды ты гатовы, там дзе-то там торбачка стаіць, каб на суткі. Ну, уже нават не торбачка, это ведаеш, калі арганізм малады растушчы, там цікава, каб эта торбачка там з лустай сала была нарэзана. Можна уже і так пасядзець на этой кашцы. Ну, натуральна, што і я людзям буду тлумачыць, якія будуць выходзіць. Кожнаму чалавеку, які будзе пісаць, я буду тлумачыць, ты разумееш, што можа быць такое і такое развіццё падзеяў. І толькі той, хто разумее абсалютна гэта, ён выйдзе. У цябе дзеці малыя. Дарэчы, колькі? 4 гады будзе Мары і 2 гады вось у лютым будзе Давіду. У вышэйшую навучальную установу з 16 гадоў. Як ты думаеш, за 12 гадоў, каб Мара могла паступіць, здзейсніцца Мара, адкрыецца універсітэт такі беларускамоўны, ці не ўсё ж такі? Я думаю, што здзейсніцца. Мяркую, што мы ўжо на завяршальным этапе таго ідэатызма, які запанаваў у 94 годзе. Ну, это планы вельмі далёкія, але вот школа. Вот што плануеце рабіць? Вот вядома, куды пойдзе Мара вучыцца? Будзе яна ў беларускамоўнай школе ці класе? Пакуль мы не ведаем. Прыглядаемся да беларускамоўных садкоў, але пакуль што все на хатнім такім занятках. Няню мы наймаем. Вось гэта трохі аблегчае, дае магчымасць папрацаваць, больш мне, жонцы. Будзем далей глядзець. Ну, такім чынам, все ж таки, на заканчэнне, яшчэ раз паўторым, 21 лютага Зміцер Дашкевіч абвесціў акцыю збор подпісаў за нацыянальны беларускамоўны універсітэт. Якія звыш чаканні ад гэтага, па выніку гэтага дня? Ці это можа будзе не адзін дзень, а нейкая там акцыя на тыдзень, на месяц, на год? Нема звыш чаканняў, мы проста выйдзем і будзем дзень збіраць подпісы і потым іх пададзім в нейкую установу. І ўсё ж таки, ці не варта было скаардынавацца неяк, ну, калі не прыватна з Аленай Анісім, то з ТБМ хаця бы? Ну,
мой досвед сведчыць, што вот эта каардынацыя на яе больш сыходзіць часу, чым на саму працу. Анісім робіць сваю добрую справу, дай ей Бог магчымасцяў дамагчыся, перамагчы. Мы будзем рабіць тое, што мы можам. Все гэта робіцца дзеля справы беларушчыны. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што ў нас у студыі быў Зміцер Дашкевіч, лідар маладога фронту, і мы казалі пра яго ініцыятыву 21 лютага выйсці на вуліцы гарадоў, пасёлкаў і вёсак Беларусі і збіраць подпісы за адкрыццё беларускамоўнага нацыянальнага універсітэту. Ну, альбо за адкрыццё такога універсітэту, альбо за перавод існуючых вышэйшых і навучальных устаноў на беларускую мову вывучання і выкладання. Дзякуй вялікі. Слухайце Еўрарадыё о 15 гадзіне ў нас у студыі у жывым эфіры дэбаты кандыдатаў у дэпутаты Мінгарсавета.